Вітаю, сябры! Як і абяцаў, сёння мы зробім невялікае падарожжа скрозь стагоддзі і пагаворым пра ціхую зброю нашых кіраўнікоў – дынастычныя шлюбы. Мы паглядзім на самыя важныя саюзы, якія заключалі Гедымін, Ягайла і многія іншыя князі, каб убачыць, якую вялікую ролю яны адыгралі ў нашай гісторыі. Галоўнымі гераінямі нашай сённяшняй гісторыі стануць беларускія князёўны. Дзякуючы дынастычным шлюбам з прадстаўнікамі іншых земляў складваліся саюзы, якія на многія гады забяспечвалі мір і стабільнасць. У часы вялікага княства адным з самых дзейсных інструментаў аб'яднання і ўзмацнення краіны сталі бракі паміж княжацкімі родамі. Такое з'яднанне не толькі спыняла варожасць, але і прымушала розныя землі працаваць разам дзеля супольнага дабрабыту. Дзякуючы дынастычным шлюбам утвараліся новыя сувязі паміж беларускімі, балцкімі, украінскімі і польскімі дзяржавамі. Беларускія праваслаўныя князёўны, выходзячы замуж за князёў з іншых земляў, прыносілі з сабой у іх двары праваслаўную веру, старабеларускую пісьменнасць, культуру кіравання і побыту. Праз любоў і павагу сям'і ўзнікала павага паміж народамі. Жанчыны ў такіх шлюбах аказваліся сапраўднымі дыпламатамі. Яркім прыкладам такого саюза можа быць лёс Альдоны Гедымінаўны, дачкі вялікага князя Гедыміна. Яна выйшла замуж за польскага прынца Казіміра III, які ў будучыні стаў польскім каралём. Гэты саюз адкрыў для вялікага княства новыя магчымасці ў Еўропе, умацаваў уплыў краіны і дапамог у збліжэнні з важнымі ўсходнееўрапейскімі дварамі. Калі казаць пра пазнейшыя часы, то велізарнае значэнне для лёсу вялікага княства і ўсёй усходняй Еўропы будзе мець Соф'я Гальшанская, беларуская князёўна Зашмяншчыны. Яна значна пазней стане польскай каралевай і маці дынастыі Агілонаў, а яе шлюб з Ягайлам паспрыяе стварэнню новага еўрапейскага саюза, які паўплывае на гісторыю рэгіёна на стагоддзі наперад. У выніку такіх саюзаў не раз удавалася пазбегнуць войнаў, аб'яднаць землі і зрабіць краіну магутнай і стабільнай. Напрыклад, балцкія князі, парадніўшыся з нашчадкамі Рурыкавічаў і Рагвалодавічаў, самі станавіліся часткай беларускай арыстакратычнай традыцыі, што ўзмацняла іх уладу ў вачах карэннага насельніцтва вялікага княства. Дзякуючы гэтым саюзам наш край ператварыўся ў вялікую сям'ю розных народаў. Такім чынам, дынастычныя шлюбы сталі асаблівым мостам, які з'ядноўваў розныя землі, прымушаў людзей супрацоўнічаць і думаць не толькі пра свае патрэбы, але і пра агульныя інтарэсы. Менавіта беларускія жанчыны сталі важнымі пасрэдніцамі ў палітыцы і аб'яднанні народаў. Вось так, розумам і дыпламатыяй нашыя князі і князёўны будавалі вялікае княства. А пачынальнікам многіх з гэтых слаўных традыцый быў менавіта той, для каго мы зараз і вернемся – вялікі князь Гедымін. Пра яго неверагодны сон, заснаванне новай сталіцы і вялікія перамогі мы і пагаворым у наступнай серыі. Цяпер ужо дакладна па храналогіі. Да сустрэчы!